Сказ пра мураша байдака. Пад ялінай у цішы працавалі мурашы, працавалі без ляноты і з вялікаю ахвотай, ад святанка да змяркання. Той ідзе на паляванне, той мурашнік рамантуе, той вячэру ўсім гатуе. Словам, кожны справу меў, так без справы не сядзеў. Ды завёўся, скажам так, сярод іх адзін байдак. Для сваёй агульнай хаты той мураш гультаяваты, а нічога не рабіў. Спаў, ды еў, ды вынды біў. Доўга мурашы яго трывалі, і прасілі, і ўшчувалі. Яны і гэдак, яны і так, ды не слухае байдак. Тут агульны сход сабрала мурашыная сям'я і з мурашніка прагнала назаўсёды гультая. Як сказалі, так зрабілі. За кішэнь яго схапілі мурашы-вартаўнікі і да брамы напрамскі працягнулі, шуганулі і вароты зноў замкнулі. Прэч, сказалі, абібок, у які жадаеш бок, хоць улева, дзе ручэй, а за ім зялёны гай. А не хочаш, так управа, дзе балота ды канава, толькі знікні прэч з вачэй і хутчэй. Стаў мураш сяброў прасіць, пакаранне адмяніць, каб дазволілі застацца, абяцаў не ленавацца, толькі б зноў назад вярнуцца, толькі б дома апынуцца, толькі б трапіць у жытло, але не дапамагло. Не пусціла гультая мурашыная сям'я, і пашоў бядак управа, дзе балота ды канава, каб канаву ту упасці, ды ў канаве той прапасці. Я помню ўсё, я помню ўсё, я стаў дарослым рана, у 20 год на скронях сівізна, зноў у грудзях занылі моцна раны, і праклінаю я цябе, вайна. Я помню ўсё, магілы на пагорку, дзе плача вечна сохлая сасна, і лезе ў вочы дым пажару горкі, праклён табе, пачварная вайна. Я помню ўсё, стаяў я побач з тымі, хто на змаганне родны край узняў. Гудзе няўмольна перазвон Хатыні, праклён табе, вайна. Я помню ўсё, я чую голас маці, якую перад смерцю не абняў, ты нас навек прымусіў расстацца, праклён табе, вайна. Я помню ўсё, як вывадак звярыны жывых дзяцей у яму заганяў. Я помню крыж фашысцкі на машыне, праклён табе, вайна. Я помню ўсё, і як гарэлі людзі, ліпучы снег, што кроўю набрыняў, мне крык памерлых раздзірае грудзі, праклён, фашызм, праклён табе, вайна.